Вітаю, сябры, працягваем жывыя эфіры на Еўрарадыё. Гэта вялікі стрым, і пачынаем мы яго сёння з эканамістам Владзімірам Кавалкіным. Абмяркоўваем самыя цікавыя і апошнія эканамічныя навіны Беларусі. Вітаю, Владзімір. Дзень добры ўсім. Давайте пачнем літаральна з учорашняй навіны, якая, канешне, была чаканай, і вось гэта здарылася. Лукашенко падпісаў указ аб прадпрымальніцкай дзейнасці, згодна з якім ужо з 26-го года ў Беларусі больш не будзе ІП. То бок усе яны, хто застанецца яшчэ у гэтай галіне, вымушаны будуць перайсці ў юрасобу. Ну а пакуль улады прыдумаюць, як абмежаваць віды дзейнасці і у чым яшчэ ІПшнікі могуць заставацца і працаваць. Вось якую эканамічную выгаду такім чынам пераследуе наша ўлада і чаго чакаць ад гэтага? Ніякай эканамічнай выгады не пераследуе. Гэта класавая барацьба, якая трывае. То бок для Лукашэнкі гэта усе ІПшнікі, гэта буржуйчыкі, якіх трэба давіць, душыць. Вось, і гэта выключна класавая барацьба. Вось, каб там не нарастала 10 незалежных індывідуальных асоб, якія ведаюць, як ім жыць, як ім выжываць без улады гэтай, якая быццам бы ўсё ім дае. Ось, каб не было людзей самастойных з такой вось душой прадпрымальніка, а каб былі выключна людзі падпарадкаваныя, хадзілі на завод, паказвалі свае тэлефоны ідэолагу, хадзілі на гэтыя 5 хвілінкі гневу з ідэолагам, акармляліся вось гэтай лухтой дзяржпрапаганды. Ну і вось, каб гэта ўсё адбывалася, трэба знішчыць, задушыць ІПшнікаў, знішчыць, задушыць бізнес. Увогуле, калі паглядзець вось тую стратэгію, тую серыю такіх вось нарматыўных актаў, палітык, якія Лукашенко праводзіць, гэта ідзе на знішчэнне ўвогуле бізнесу. То бок, першае гэта індывідуальныя прадпрымальнікі, далей гэта ўвогуле бізнес. Бізнес у Лукашенка павінен застацца ў двух іпастасях. Першае гэта дзяржаўны бізнес, другое гэта прыкарытны бізнес. То бок, ніякага некантраляванага бізнесу ў краіне быць не можа. Гэта альбо дзяржпрадпрыемства, альбо прыкарытны бізнес, які крышуюць сілавікі. КГК, КГБ, МУС, там, хто заўгодна. Але вось павінна гэта крышавацца сілавікамі. І таксама бачна, як сілавікі замяняюць такіх грамадзянскіх адміністратараў. То бок, калі паглядзець прызначэнні апошніх там тыдняў, апошніх гадоў, то на пасады там старшыні выканкама прыходзяць сілавікі, на пасады там дырэктараў ці замдырэктараў буйных прадпрыемстваў прыходзяць сілавікі і так далей. То бок, ну, гэта вось такі час, як кажуць, чорных палкоўнікаў. Калі мы бярэм вось гэтую юрасобу, у якую мусіць перайсці індывідуальныя прадпрымальнікі, і параўноўваць з той працай, якую робяць ІП, якая розніца ў гэтым? Вось. Часцей за ўсё розніца ў бюракратыі, якую ты павінен выконваць. ІП гэта такі найбольш просты спосаб весці нейкі бізнес. То бок, ты вось такі кемлівы, шустры, спрытны чалавек, ты ведаеш, як зарабіць, але арганізацыю будаваць не хочаш. То бок, ты хочаш нешта зрабіць сам. Ну і звычайна, калі ты нешта сам робіш, то табе цяжка весці там бухгалтэрыю, бюракратыю і так далей. Для гэтага існуюць вось гэта вакно ІП, то бок, не хочаш працаваць там, не ведаю, на буйны бізнес, не хочаш працаваць чыноўнікам, не хочаш працаваць на дзяржпрадпрыемстве, але сам можаш сабе зарабіць, вось табе нейкі такі вельмі просты спосаб з пункту гледжання падаткаў, з пункту гледжання бухгалтэрыі, бюракраты, і ты, як ІПшнік, можаш там сам сябе зарабіць. Гэта першая функцыя ІПшніка. То бок, даць людзям, якія не хочуць працаваць у вялікіх калектывах, нешта зарабіць. Якія могуць зарабіць, але вось, ну, не цікава ім працаваць у вялікім калектыве. Другое, гэта всякага кшталту стартапы. То бок, вось, чалавек хоча паспрабаваць сябе дзесьці. Ён, можа быць, марыць потым стаць вялікім бізнесоўцам, але трэба з чагосьці пачынаць. Вялікіх грошаў няма, там бацькі спадчыну не заставілі багатую,
там не ведаю, вось жыў, нешта зарабляў, нешта адкладаў, маеш нейкія грошы, і вось на гэтай грошы ты спрабуеш нешта зарабіць, паспрабаваць сябе, як кажуць, у бізнесе. А мо атрымаецца і вырасцеш. Не атрымаецца, ну так будзеш іпэшнікам і далей. А калі атрымаецца, ну то будзеш бізнесменам. Вось гэта другая функцыя, для чаго грамадству патрэбны іпэшнікі. Першае, уладкаваць людзей, спрытных людзей, кемлівых, якія не любяць працаваць у вялікіх калектывах, але якія могуць сябе зарабіць. Другое, гэта даць магчымасць кожнаму грамадзяніну паспрабаваць зрабіць стартап і вырасці ў нешта большое. То бок, калі Лукашенко змагаецца з іпэшнікамі, ён змагаецца з людзьмі спрытнымі, кемлівымі, якія ўмеюць зарабляць, якія такія, ведаеце, пасіянарныя, такія з душой, з мазгамі, якія ведаюць, чаго яны хочуць ад жыцця. Ну, гэта класавыя врагі Лукашенко. Ну, вообще адразу. Калі чалавек ведае, чаго ён хоча, яму не патрэбен Лукашенко. А сярэдні беларус, ён павінен ухваляць Лукашенку, ён павінен яму дзякаваць, бо гэта ж з пункту гледжання дзяржаўнай ідэалогіі Лукашенка, гэта ён усім, вось, ведаеце, як бацька, як такі амаль што святы чалавек раздае, значыць, вось гэтую благадаць, дабрабыт, эканамічную дапамогу. Адным дае там бескаштоўную адукацыю, іншым дае бескаштоўную медыцыну, трэцім дае працоўныя месцы, без яго б яны вось ніяк не ўтварылись. То бок вось такі чалавек патрэбен Лукашенку. А чалавек прадпрымальніцкага склада, гэта чалавек класавы вораг для Лукашэнкі. Всё. А юрасоба, а яна менш мабільная атрымліваецца? Так, звычайна яна менш мабільная, бо ты ўжо павінен весці бухгалтэрыю. Гэта таксама залежыць, дзесьці ёсць спрошчаная бухгалтэрыя, дзесьці яе няма, але ты ўжо павінен мець зусім іншы дакументазварот, ты павінен там ужо мець бухгалтара. То бок гэта зусім іншая гісторыя. То бок калі мы кажам пра юрасобу, гэта ўжо трэба пачынаць, калі ў цябе там, ну не ведаю, 5 чалавек ёсць, якія з табой працуюць. Для стартапа гэта зашмат, асабліва калі чалавек вось, ну, не мае вялікіх сродкаў. Ну, паглядзіце на гэту сітуацыю. Каб вам выйсці на нейкі прыбытак, вам трэба 10 год плаціць 5 людзям зарплату. Ну, гэта адразу кошты. Таксама вам трэба нейкі капітал укласці, там, не ведаю, каму ў офіс, каму ў склад, каму нейкі станок купіць ці што там. То бок гэта адразае вялікую колькасць людзей, якія маглі б паспрабаваць сябе ў бізнесе, але не маюць вялікага капіталу. То бок у цябе вось няма гэтай маленькай ступенькі, цябе адразу трэба на гару лезці. І гэта будзе складана для шмат каго, і звычайна такія людзі, яны будуць з'язджаць з краіны, яны будуць шукаць сябе дзесьці іначай. То бок вось калі ты знаходзішся ў такой сітуацыі, ты не надта там багаты чалавек, у цябе там бацькі не зараблялі мільёны даляраў з аднаго боку, а з другога боку у цябе ёсць мазгі, у цябе ёсць магчымасць атрымаць адукацыю, хутчэй за ўсё ты кудысьці з'едзеш, бо ну, у такой атмасферы працаваць цябе будзе цяжка. З усіх пунктаў гледжання табе рэпрэсіі з аднаго боку, з другого боку у цябе складанасці з бюракратіяй, ты з трэцяга боку у цябе эканоміка на спадзе, рынок на спадзе. Ну, чаго марнаваць час, трэба кудысьці ехаць. Вось, канешне, нейкая колькасць іпэшнікаў перайдзе ў арганізацыі, але гэта будзе невялікая, незначная колькасць. Частка закрыецца іпэшнікаў звычайна, а большая частка нават не ўтворыць гэтае самае ІП і не пачне зарабляць грошы і плаціць падаткі. Вось і ўсё, чым гэта закончыцца. Для краіны гэта кепска, для грамадства гэта кепска, для Лукашэнкі гэта добра. Ну, дарэчы, вось мы закранулі момант міграцыі, так, ад'езду з краіны. У Беларусі чарговы рэкорд на рынку працы, 147 тысяч працаўнікоў бракуе у Беларусі, так, і улады, здаецца, ўжо пачалі самі прызнаваць гэты момант, чаго толькі яны не робяць, так, там узгадаем, што у калгасах, напрыклад, там кадзіруюць працаўнікоў за дзяржаўныя грошы, каб яны ўсё адно працавалі, так, альбо што там яшчэ пенсіянераў ужо збіраюцца заахвочваць працаваць далей, мігрантаў там таксама наймаюць, так, і
Але ўсё адно гэтая колькасць вакансій толькі расце і расце. А вось што трэба зрабіць уладам? Мы не бярем сцэнар, калі спыняюцца рэпрэсіі, так, каб вось спыніць гэтую вось праблему. Гэту праблему вырашыць без спынення рэпрэсіяў і змены увогуле вось палітыкі унутранай, знешняй і эканамічнай гэта немагчыма. Чаму? Таму што ўсе фактары працуюць так, што, па-першае, фактар дэмаграфія. Беларусы стареюць, беларусы выміраюць. Фактар таго, што людзі з'язджаюць. Гэта таксама фактар рэпрэсій. Калі рэпрэсіі працягнуцца, людзі будуць з'язджаць, а мы яшчэ тут кажам, што і іпэшнікаў ціснуць, то бок людзі, якія маглі б, напрыклад, пачаць з ІП, а потом, ну, не ведаю, развіць нейкі бізнес, яны таксама з'язджаюць, бо ім не цікава жыць у гэтай краіне. Эканоміка таксама ў вельмі цяжкім стане, і калі казаць пра мігрантаў, то вось паглядзіце на сітуацыю вачыма, не ведаю, там, напрыклад, грамадзяніна Таджикістана, Узбекістана, якія хацелі б паехаць працаваць, куды яны паедуць? Звычайна паедуць у Маскву, у Піцер, бо там заробкі ў 3 разы вышэйшыя, чым у Беларусі. Не ўсёй Расіі высокія заробкі, але там у гарадах-мільённіках у Расіі заробкі вышэйшыя за Беларусь. Калі не хочаш ехаць у Расію, ты можаш паехаць у краіны Еўропы. У Польшчу паехаць таксаваць, напрыклад, так? Тут заробак у 3 разы вышэйшы, чым Беларусь. То бок, калі вось ты сядзіш, не ведаю, там дзесьці, ты грамадзянін Казахстана, Казахстана меней, хутчэй Узбекістан, хутчэй Таджикістан, і ты глядзіш, куды б тебе паехаць падзарабіць грошы. Адназначна не Беларусь, бо няма там такіх заробкаў. А дзе яшчэ людзей браць? Людзі не нараджаюцца, людзі паміраюць, людзі з'язджаюць, мігранты не едуць, бо каму цікавы такія заробкі. З сяброўскіх так званых краін таксама ніхто не паедзе. Канешне, не, бо ў сяброўскіх краінах там заробкі не шмат меншыя, чым у Беларусі, насамрэч. Калі паглядзець на тую самую Афрыку, нават на Таджикістан, Узбекістан, няма сэнсу з Узбекістану ехаць зарабляць у Беларусь. У Маскву есть сэнс, у Піцер есть сэнс, у Польшу, у Еўропу есть сэнс, там, не ведаю. А ў Беларусь навошта? Будзеш ты зарабляць там дадаткова, не ведаю, $50-100, і гэтыя грошы ты будзеш выдаткоўваць там на жытло, напрыклад. І што? І навошта? Дзеля чаго? Няма сэнсу ўвогуле. То бок, мы знаходзімся як краіна ў сітуацыі такога, як бы гэта так сказаць. Вось калі пачыналіся санкцыі, Лукашенко так бадрыўся, і вось мы знаходзімся зараз з пункту гледжання эканомікі, мы на піку гэтай вось эканомікі, то бок абыхода санкцый. Далей будзе яшчэ большы заняпад, вось скарачэнне любых магчымасцяў унутры Беларусі. І вось і навошта людзям заставацца ў Беларусі, навошта іншым людзям прыязджаць у Беларусь, навошта, не ведаю, маладым сем'ям нараджаць шмат дзяцей, каб яны жылі ў такой Беларусі. То бок няма чыннікаў для таго, каб там нешта пазітыўнае змянілася на рынку працы. І не зменіцца. Вось, дарэчы, тут нам пішуць, што хацелася б спытаць, дзе гэта расце колькасць вакансій, можа, ў Мінску, бо ў правінцыі, напрыклад, знайсці работу вельмі цяжка. Ведаеце, што яна расце паўсюль, і нават у правінцыі яна расце хутчэй, чым у Мінску, але там такія заробкі, на якія вы не захочаце пайти працаваць. То бок гэта заўсёды працуе рынок. Калі вакансій шмат, гэта азначае толькі адно, там плацяць мала. Бо калі б там плацілі нармальна, туды б людзі рынуліся. Калі б там плацілі вельмі добра, туды б паехалі людзі з суседніх краінаў зарабіць. Ось. А калі вакансій шмат, а людзей няма, гэта азначае толькі тое, што там заробкі нізкія. Я ўпэўнены, што там у правінцыі у вас ёсць шмат вакансіяў, але там будзе такая праца і такой заробак, што вы скажаце, не, я лепей дома пасяджу на дыване, там, на канапе і пагляджу, там, не ведаю, телек, альбо пайграю ў нейкія ігры, пасяджу ў інтэрнэце, бо за такія грошы я нават не ўстану. Але ж пры гэтым ўсё адно кажуць, што заробкі ў Беларусі растуць. Растуць. Сярэднестатыстычныя растуць.
рэальныя растуць, але яны растуць у тым ліку праз два чыннікі. Першае гэта дэфіцыт на рынку працы, то бок шмат людзей з'ехала, шмат людзей заходзіць на пенсію, новыя не нарадзіліся, не выйшлі на рынок працы. Вось, а па-другое, яны растуць троху штучна, бо ў нас жа ж, ведаеце што, у нас жа ж цэны рэгулююцца дзяржавай ўжо другі год. Праз гэта рэгуляванне у нас быццам бы нізкая інфляцыя. А як заробкі лічацца? Заробкі лічацца праз вось гэты мультыплікатар інфляцыйны. То бок бярэцца, напрыклад, заробак у 24 годзе, параўноўваецца з 23 і робіцца карэкцыя на інфляцыю. Але гэта інфляцыя, яна штучная. То бок быццам бы на бумагі і ўсё расце, і пахне, і квітнее, а насамрэч, калі чалавек прыходзіць у магазин, ён гэтага не адчувае. Ось. То бок там два чыннікі. Першае гэта сапраўдны чыннік. Людзей мала, попыт вялікі на працу. То бок трэба падвышаць заробкі, каб людзі заставаліся, не з'язджалі і неяк працавалі. А па-другое, гэта штучны фактар. Вось тая самая інфляцыя неверагодная, якая стрымліваецца. Яна на бумазе, у лічбах стварае ўражанне, што ўсё квітнее і расце, насамрэч там нічога не расце. Сябры, Владимир Кавалкін, эканаміст, кіраўнік праекту «Кошту рада». Сённяшні наш госць. Мы абмяркоўваем самыя цікавыя і апошнія эканамічныя падзеі ў Беларусі. Владимир, вось яшчэ калі мы бярем сітуацыю з кадравым голадам у краіне, так, каб закрыць вось гэтыя дзіркі, улады вырашылі гэта зрабіць яшчэ і праз сістэму адукацыі. То бок, цяпер яны хочуць зрабіць стаўкі на гэтыя профільныя там нейкія каледжы, так, ва універсітэтах скарачаюць спецыяльнасці, якія, ну, нібыта не патрэбныя ў эканоміцы, а наадварот павялічваюць набор на тых спецыяльнасцях, дзе бракуе кадраў. Вось, а як насамрэч трэба дзейнічаць, каб, напрыклад, вось эканоміка праз 10 год развівалася, якія спецыяльнасці трэба развіваць наадварот? Трэба развіваць тыя спецыяльнасці, якія маюць попыт на рынку, то бок не трэба туды лезть. Калі казаць пра такі вось вельмі добры прыклад, як гэта павінна працаваць, то гэта Злучаныя Штаты, ну, дзесьці да сітуацыі, 5 гадоў таму. Як там зараз, я ўжо не ведаю. Там пачаўся ў універсітэтах і кампусах гэты леварадыкальны марксізм. Вось. Але калі казаць, там, не ведаю, да сітуацыі 2010-х, гэта павінна выглядаць так. Пры універсітэце павінны быць лабараторыі, і студэнты адначасова з сваёй вучобай займаюцца чымсьці ў лабараторыях, робяць стартапы, і павінны быць невялікія гранты, каб студэнты маглі сябе знаходзіць. Хто ў бізнесе, хто ў якіх-небудзь даследаваннях, хто што рабіць. Вось калі ёсць гэтае спалучэнне даследаванняў, стартапаў і канструктарскіх прац з універсітэтам, і калі побач стаяць карпорацыі, якія выдаткоўваюць нейкія грошы на універсітэт, як мецэнаты, напрыклад, і выдаткоўваюць нейкія грошы на стартапы, вось тады гэта добра працуе. У вас атрымліваецца такі цыкл. Чалавек прыйшоў у універсітэт, ён атрымлівае нейкія веды, ён адразу ж гэтыя веды выкарыстоўвае ў сваіх даследаваннях, робіць нейкія стартапы, потым з гэтым стартапам выходзіць у бізнес. Вось гэта самая супер сітуацыя. Тое самае можа адбывацца, напрыклад, не праз стартап, а праз усялякія праграмы інтэрнаў. Калі крупны бізнес, сярэдні бізнес супрацоўнічае з універсітэтам, ён бярэ студэнтаў да сябе на практыку, на інтэрнатуру. Тыя, хто зацікавіўся працай, яны адразу ўходзяць па сканчэнні універсітэта, яны адразу ўходзяць у бізнес. Вось гэта найлепшая форма. Калі чалавек заходзіць, атрымлівае веды, і адразу гэтыя ж веды выкарыстоўвае на стартап, на даследаванне, на нейкія распрацоўкі і на то, каб сябе паспрабаваць у крупнай карпорацыі і знайсці там свой шлях на будучыню. Вось як гэта павінна працаваць? Як гэта ў Беларусі працуе? Ну, мы ўсе ведаем. Чалавек прыходзіць в універсітэт, потым у яго нейкая фармальная практыка, потым ён заканчвае універсітэт, і калі яму
не пашанцавала, у яго ёсць размеркаванне, ён там як раб працуе за 3 копейкі дзесьці у райцэнтры у лепшым выпадку, а то мо і дзесьці на вёсцы, дзе ён ніколі не хацеў працаваць. Ну зразумела, калі чалавека прымушаюць дзесьці там працаваць на працы, якая чалавеку не падабаецца, і за грошы, якія недастойны гэтай працы, то чалавека і стаўленне да гэтай працы і ўвогуле да грамадства такое, што напэўна, вось гэта і будзе маё жыццё, навошта высоўвацца, навошта рабіць нейкі бізнес, навошта нейкая ініцыятыва. Кожная ініцыятыва закончыцца вось гэта. Вось узяў на сябе ініцыятыву, паступіў ва ўніверсітэт, а цяпер вось павінен тут працаваць на працы, якая там не задавальняе, не натхняе, не дае грошаў. Навошта мне гэта? Таму так і атрымоўваецца, як атрымоўваецца ў Беларусі. А чаму пачалі зараз вось гэту кампанію такого прыгона, такого крепаснога прыгона? Бо няма грошай. Зноўку, шмат вакансій, але там не прапануюць грошы. Як зрабіць так, каб закрыць вакансію, калі чалавек не згодны прыняць гэтую працу на сябе за гэтыя грошы? Яго трэба прымусіць. І пайшло шмат ініцыятыў, якія мы бачым ад Лукашэнкі, ад студэнтаў да бягучых працаўнікоў, то бок трэба зрабіць там нейкія доўгатэрміновыя кантракты, трэба зрабіць нейкія бар'еры, калі чалавек хоча перайсці з адной працы на іншую працу, то трэба там неяк закрэпасціць, як кажуць яны, закрэпіць дзесьці там на сяле ці дзесьці яшчэ, каб там чалавек не перахадзіў туды-сюды. То бок пачынаюцца практыкі, ведаеце, 19 стагоддзя расійскай імперыі. Вось у нас атрымліваецца гэты клас гаспод уладароў, гэтыя чорныя палкоўнікі, якія ходзяць там і ўсё кантралююць. Гэта такая, ведаеце, новая арыстакратыя, лукашэнкаўская аграарыстакратыя. І ёсць вось гэтыя халопы, якіх трэба там неяк размеркаваць, закрэпіць там дзесьці на месцах, каб яны там дня белага не бачылі і працавалі як рабы на той працы, якую не любяць, за грошы, якія нягодныя чалавека. Ось усё. Так сабе, канешне, это ўсё гучыць. А вось такая сістэма. Вось такая сістэма. Гэта насамрэч арганічна, тое, што так атрымалася. Гэта абсалютна арганічна і лагічна. Вось лукашэнкаўскі рэжым, калі казаць пра яго рэакцыянізм пасля 20-го года, ён іначай і не мог зрабіць. То бок, калі ты пачынаеш рэпрэсіі, людзі разбегаюцца, бізнес разбегаецца, людзі не хочуць з табой мець ніякіх спраў. Што ты можаш зрабіць? Ты можаш пачаць ператвараць людзей у рабоў. Всё. Владимир, але ў апошні час Лукашенко раптам пачаў прызнаваць нейкія праблемы ў эканоміцы. Вось згадаў пра тое, што ў краіне сапраўды бракуе там працоўных кадраў. Пачаў казаць, што ёсць праблемы з экспартам у Расію, у галоўную сяброўскую краіну. Так, маўляў, праз кепскую якасць беларускай прадукцыі. Чаго раптам вось такія заявы пачалі гучаць? Хутчэй за ўсё прынеслі Лукашэнку табліцы з лічбамі, з фінансавымі лічбамі, і гэтыя лічбы Лукашэнку не падабаюцца, яны не падабаюцца яго атачэнню. Лічбы зразумелыя, яны іх хутчэй за ўсё не апублікуюць, яны апублікуюць так, троху ў статыстыцы нешта, але вось тыя лічбы, якія датычацца сапраўдных фінансавых патокаў, мы не ўбачым. Гэта 100%. Вось. Што датычыцца расійскага рынку, Лукашенко быў вельмі шчаслівы ў 22-м годзе. Усе памятаюць, які ён быў шчаслівы. Вось зараз тут заходнія кампаніі сыйдуць, у іх якасны прадукт сыдзе, значыцца, будзе месца пад наш прадукт не такі якасны. Ось. Але што ты будзеш рабіць, калі купляць няма чаго? Лукашенко забыўся, што там і Кітай пад бокам. А Кітай можа зрабіць якасць лепшую, чым лукашэнкаўцы, так? За грошы
меншыя, чым лукашэнкаўцы. А чаму? А таму што Кітай гэта 2 мільярда амаль што людзей. Кітай гэта прамысловая эканоміка. Кітай гэта буйная вытворчасць. І нават маючы большыя заробкі, а кітайцы на сённяшні дзень зарабляюць грошай больш, чым беларусы. Яны на эфекце маштаба могуць мець нізкі кошт, рабіць более якасную прадукцыю з нізшай цаной і прадаваць гэта на расійскі рынок. Ну і звычайны там расійскі бізнесовец, ён бачыць, не ведаю, там трактар беларус за, напрыклад, не знаю, 10 тысяч доляраў і трактар, не ведаю, чунь-сунь там за 9 тысяч доляраў. І гэты больш танны кітайскі трактар, ён там можа быць троху лепшы, і ён яшчэ і таньшы. Ну, ён купляе звычайна не беларускі трактар, а кітайскі. Якая яму розніца? Калі ён добра гэты трактар будзе пахаць, калі там будзе сэрвіснае абслугоўванне, а ў кітайцаў яно будзе, вось, бо там не такія, ведаеце, закасцінелыя людзі, як у нас на заводах, якія не ўмеюць ненармальны сэрвіс рабіць, ні маркетынг, нічога. Вось, то спажывец будзе выбіраць Кітай. І Кітай шчаслівы ад гэтага, а ну, Лукашенко бачыць, што паплясалі годзік, а потым Кітай ўсё заняў. І што цяпер рабіць? І што рабіць? А больш нічога не зробіш, усё. Ну, адзінае, што можна зрабіць, што Лукашенко можа зрабіць, і для яго гэта можа быць выгадна, гэта прадацца Кітаю. Вось прадацца ўшчэнт Кітаю, не Расіі, а Кітаю. Насамрэч, такая моцная падказка рэжыму. Вось, калі яны хочуць зберагчы ўладу і застацца ў рынку, іх апошні шанец прадавацца Кітаю. Чаму? Бо Кітай можа выкупіць усе гэтыя прадпрыемствы, зрабіць там сваю, ну, спачатку зборачную вытворчасць, потом яшчэ нешта, так, і прадаваць уже вось гэтыя свае кітайскія бренды ў Расію, там, не ведаю, на МАЗе будзе збірацца, там, на МТЗ будзе збірацца кітайскі трактар, кітайскія там аўтамабілі і так далей. Вось, гэта першае. А па-другое, гэта баланс сіл. То бок Лукашенко страціў амаль цалкам увесь свой баланс, які ён меў за кошт развязу і ЗША. То бок ён зараз вельмі залежны ад Расіі. А так ён будзе залежны яшчэ ад Кітаю. Ну і то бок тут можна будзе балансировать. Ну, Путин нешта не тое робіць, пайду до Сіньцзіньпіна поплачуся. Сіньцзіньпінь там нешта прыціскае, ну, пайду до Путина поплачуся, мы ж адзін народ. Там. Ну, ён жа умее балансаваць, яго ж добры досвед. У яго добры досвед, але ён умее балансаваць паміж Захадам і Расіяй. Паміж Кітаем і Расіяй у яго досведу нет. Хутчэй за ўсё ён не разумее кітайцаў, і ён, ведаеце, ён уже стары чалавек. Ён уже не разбярэцца. Ну, то бок, ён уже старая кляча як чалавек. Ну, калі на яго паглядзець, гэта не Лукашенко там 90-х і нулевых. Там уже і мозг працуе не так, і не такі кемлівы, не такі хітры, уже заплыў, ведаеце, тлушчам. Але падкажуць, зараз жа новыя спецыялісты прыходзяць, новыя чыноўнікі, маладыя. А ці ёсць гэтыя спецыялісты, якія падкажуць? Там же ж селекцыя адваротная, там же ж, каб прыйсці праз вось гэтую грамадзянскую службу, там же ж трэба быць безініцыятыўным. Ну, то бок там же ж адваротная селекцыя. Ці ёсць каму падказаць. Добра быць, ведаеце, добра быць такім суперстарам, кемлівым, хітрым, калі няма канкурэнцыі. Ты ўсіх забіў, усіх пасадзіў, і ты адзін такі. А вось ты прыходзіш у нейкую сітуацыю, калі, ну, ты здаеш, бо ўзрост уже не той. Ну, ты здаеш фізічна, ты здаеш ментальна, ты здаеш па ўсіх. А нікога няма побач соображалкай. І што рабіць? Вось яна гэта, як кажуць, восень патрыярха. Прыгадайце позні Савецкі Саюз. Прыгадайце ўсіх гэтых генсекаў, пра якіх казалі, прыйшлі да ўлады, не прыходзячы ў свядомасць. То бок там ужо ў людзей галава не працавала. Ну вось Лукашенко зараз знаходзіцца ў гэтай сітуацыі. Канкурэнты вынішчаныя, тыя, хто з соображалкай не могуць сказаць слова, не могуць прыйсці да ўлады, не могуць там прасунуцца дзесьці. Тыя, хто з бізнеса з'язджаюць, закрываюць бізнесы, і ты адзін застаўся такі вось хітры, кемлівы, але сіла ўжо не тая. Всё? Як балансаваць з Кітаем? Хацелася б. Ну,
Няма з кім. Каманды ўжо няма. Всё. А калі казаць пра тую каманду, якую ён зараз працуе, дык гэта палкоўнікі, там генералы дзесьці. Гэта не людзі, якія ўмеюць зарабляць. Гэта людзі, якія ўмеюць поезд той раз-два. Направо, налево, шагам марш. Ну, яны не ўмеюць працаваць, яны не разумеюць, што такое бізнес, як рабіць бізнес, як весці перамовы, як дзесьці хітра дамовіцца ў адным месцы, потым у другім, у трэцім, неяк прагнаць хематоз гэты, і дзесьці, каб трохі грошаў на руках асталася, і каб те задаволены былі. Гэта не армейская, гэта не КГБшная і не мусаўская. А гаманцы не падкажуць? Гаманцы уласныя. Яны там можа быць і падкажуць, але гаманцы гэтыя ўсе, ну, на мой погляд, першы, яны самі спалоханыя, бо Лукашенко апошнім часам ён ужо кажа там усім пасажу, ён уже кожную нараду кажа, цябе пасажу, каго ён там гэтага памочніка па Градзенскай вобласці казаў пасажу, Караева. Вось, то бок яны яго ўжо па-першае баяцца, па-другое, яны пад санкцыямі, па-трэцяе, ну, цалкам у іх і так все добра, навошта ім яшчэ там дзесьці высоўвацца, высунуся, рэпрэсіруюць, можа быць. Ну, то бок сама сістэма яна такая. Раз мы ўжо залезлі ў гэтую сістэму, як вы думаеце, это паслязаўтра, здаецца, будзе, там будуць усебеларускі народны сход, ці аб'явяць Лукашэнку кіраўніком усебеларускага народнага сходу? Ну, вось гэтага ніхто не ведае. Гэта настолькі паліталагічная штука, мне падаецца, гэта трэба карты Таро раскладаць, нейкі хрустальны шар глядзець. Сябры, Владимир Кавалкін, эканаміст, кіраўнік праекту «Кошту Рада». Наш госць, Владимир, з апошніх яшчэ такіх навін урад зноў вырашыў узяцца за айчынны Windows, аперацыйная сістэма, усе справы. Як вы лічыце, ёсць каму гэта зрабіць? Ці гэта зноў чарговы праект амбіцыйны, як космас беларускі? Ёсць і зробяць, так, гэта будзе падобна да космоса. Што будзе зроблена, гэта адназначна не будзе Windows, гэта будзе нешта з адкрытым кодам кшталту Linux. Возьмуць нейкі дыстрыбутыў Linux, дададуць туды усялякіх траянаў, каб яны дасылалі, што патрэбна, куды патрэбна, што там павесяць сцяг, зробяць іконкі з гербамі, паставяць, не ведаю, гэтыя шпалеры з партрэтам Лукашэнкі, і вось гэта будзе такі які-небудзь Linux. Тое самае будзе з браузерам, бо на сённяшні дзень у свеце ўсяго 3 браўзеры такія, якія існуюць. Гэта Chromium, гэта Firefox і гэта Safari. Opera гэта ўжо Chromium. Opera гэта ўжо не самастойны браўзер. Што яны могуць зрабіць? Яны могуць зрабіць таксама, як робіць Яндекс браўзер. Яны возьмуць гэты адкрыты код Chromium, не ведаю, зробяць чырвона-зялёную тэму, дададуць, што яны дададуць? Ну, звычайна, яны хочуць кантраляваць трафік і чытаць, што там людзі пішуць адзін аднаму. Ну, то бок дададуць туды сертыфікаты, сагласаваны УАЦ, вось, каб дэшыфраваць гэты трафік. Зробяць, як у Расіі, іх абавязкова для банкаў, напрыклад, то бок, каб зайсці ў інтэрнэт-банк, ты будзеш павінен мець нейкі месны сертыфікат. І вось будзе браўзер чырвона-зялёны, там зноў застаўка Лукашенка з воінскім прывітаннем, вось, і троян плюс які-небудзь функцыянал уласных сертыфікатаў, каб КДБшнік там мог пачытаць, пра што ты працуеш. Калі казаць пра офіс, ну, таксама ёсць шмат распрацовак з адкрытым кодам, возьмуць нешта з адкрытым кодам, добавить иконок, туды-сюды памяняюць месцамі нейкія кнопачкі, напішуць супер распрацоўка Белтэлекама якога-небудзь ці НАН чаго-небудзь там інстытут інфарматыкі, кібернетыкі і якіх-небудзь яшчэ з'яў. Ну, вось і будзе такі, ведаеце, нешта... Добры прыклад нават не з касманаўтыкай, а з
мониторами, калі памятаеце, на мониторы Acer там наклеивали наклейки інтэграл і іншых там беларускіх вытворцаў. Тое самае рабіў Гарызонт, напрыклад. То есть будет тое самае, то бок панаклеюць сваіх іконак, чырвоную зелень ставяць, Лукашэнку, дзе трэба ўставіць, і траянку дададуць, каб вось, чытаць, кантраляваць. І ўсё. Вось будзе беларускі софт. Ага, то бок все ж праект будзе больш паспяховым, чым беларускі электрамабіль. Я думаю, что так, бо софтом тут прасцей, бо ўсё ёсць. Там, то бок ёсць адкрыты код, на гэтым адкрытым кодзе ты можаш зрабіць невялікія дапрацоўкі, скампіляваць і прымусіць усіх карыстацца. Не ўсіх, но па меншай меры ты можаш прымусіць сваіх мусаўцаў гэтым карыстацца, чыноўнікаў, дзяржпрадпрыемствы ты можаш прымусіць карыстацца гэтым. То бок звычайна гэта будзе боль для людзей, бо ведаеце, калі open-source праект, ён яшчэ так кіруецца на тое, што людзям патрэбна, дзесьці там UX, UI дапрацоўваецца, то ў нашым выпадку все адно, што там людзі хочуць. Гэта будзе вось проста нешта ўзятае з open-source, даданы лэйблы дзяржаўна-прапагандысцкія, ось, і гэта будзе выкачана. А мо знаеце, што яшчэ зробяць? Зробяць, як у некаторых IT-кампаніях робяць, часам такое робяць, здымкі экрана. То бок, як ты працуеш, ось, сидзіш, што ты там робіш? Дададуць туды ў гэты Bell Linux здымкі экрана. І раз на 5 хвілін будуць дасылаць гэтыя здымкі куды-нибудь там майору КДБ. Ось. Калі казаць пра чыноўнікаў, дык гэта дакладна так будзе. Если яшчэ такога няма, то гэта будзе, ось, я даю 100%. Ось, будзе такі добры беларускі інтэрнэцік. Владимир, давайте да больш такіх празаічных тэм. З 1 чэрвеня ў Беларусі падымуць кошты на камуналку. І пры гэтым у апошні час у краіне пастаянна здараюцца нейкія аварыі, то вада там цячэ страшнага колеру, то там шмат усяго. То бок атрымліваецца, што грошай, якія плацяць беларусы за камуналку, не хапае на тое, каб падтрымліваць гэтую камунальную гаспадарку, так? Так, іх не хапае, трэба дадаваць грошы з бюджэту, каб гэта ўсё падтрымліваць. Па-першае, насамрэч, у нас камуналка невысокая ў абсалютных лічбах. Калі казаць, параўноўваць камуналку ў адносных лічбах, адносна, напрыклад, у працэнтах да заробкаў, то яна такая самая, як у Польшчы. Але калі казаць пра абсалютныя лічбы, то яна не такая высокая. Ось. Але з іншага боку, калі казаць пра розныя там расходнікі, не ведаю, трубы, там, все што заўгодна, то яны каштуюць што ў Польшы, што ў Беларусі аднолькава. То бок эканоміка такая, што трэба зніжаць заробкі працоўнікаў ЖКХ, каб гэта ўсё ўтрымліваць. Вось праз гэта яно ўсё так і працуе. Закупаюць самае таннае, гэта самае таннае пастаянна рвецца, ламаецца. Гэтыя танныя латаюць, і вось яно так працуе. Чаму будуць падымаць камуналку? Шмат чыннікаў, чаму трэба падымаць. Трэба грошы ў бюджэце. Як мы бачым, людзей працоўнага ўзросту становіцца меней, то бок абкладаць падаткамі няма каго, зразумела, трэба дзесьці шукаць грошы. Вось з ЖКХ можна знайсці грошы нейкія. Я ведаю, можа там яны плануюць, што цана на нафту падвысіцца. Можа быць, яны хочуць неяк перакрыць гэтыя кошты. Але цалкам, камуналка Беларусі гэта, конечно, то яшчэ дно. І з пункту гледжання бізнеса, і з пункту гледжання якасці, і з пункту гледжання, як гэта арганізавана, ўсё, гэта то яшчэ дно. Ці калі працягнуць, дзе возьмуць грошы, як Лукашенко сказаў, адкапаюць нафту проста ў Беларусі. Ёсць жа яна недзе, это ж міністру нядаўна прыродных рэсурсаў новаму ён сказаў. Спадзяванне на цуд, гэта лейтмотыў Лукашэнкі, калі вы пабачыце апошняга года цалкам. Хутчэй за ўсё Лукашенко разумее, дзе знаходзіцца ён, дзе знаходзіцца краіна. Ён разумее, яму дакладаюць, што
далей будзе толькі горш, і спадзявацца можна толькі на цуд. Вось. Все, што Лукашенко робіць, все гэтыя праекты, гэта ўсё вось укладаецца добра ў адзін вялікі лейтматыў спадзявання на цуд. А можа, у нас тут дзесьці нафта ёсць, а можа, у нас тут дзесьці газ ёсць. А давайте пабудуем порт у Мурманску. Там дзесьці льды растаюць, і мы пачнем вазіць нешта праз Мурманск. Да таго Мурманска яшчэ трэба даехаць па чыгунцы. Ось. Ну, гэта, на мой погляд, на мой персанальны погляд, гэта адчай, поўны адчай, разуменне, дзе ты знаходзішся, і з гэтым разуменнем адчаю і таго становішча, дзе ты знаходзішся, гэта вера ў цуд, бо больш няма ува што верыць. Владимир, можна было б, конечно, скончыць, але давайте яшчэ пра любімую гледачамі тэму крыху закранем, гэта валюта. Што там з курсам валюты, што цяпер з беларускім рублём, чаго чакаць у бліжэйшы час? Там все звычайна, валюта ходзіць за расійскім рублём. Гэта першы важны момант. Другі важны момант, гэта надрукавалі шмат грошай. Там вялікі навес грошай зрабіўся год-году, і год-году ён расце і расце. То бок там такі навес, што ён павінен дзесьці выбухнуць, але цэны стрымліваюцца, вось ўсё яшчэ стрымліваюцца гэтым адміністратыўным шляхам. Ну, хутчэй за ўсё, трэба таксама прыгадаць тое, што Лукашенко незадаволены экспартам. Незадаволенасць экспартам гэта азначае, што няма валюты. Няма валюты гэта азначае, што нас чакаюць нейкія перамены. То бок, вось калі ўсё гэта сабраць, шмат беларускіх рублёў, незадаволенасць Лукашэнкі экспартам, хутчэй за ўсё праз тое, што мала валюты, тое, што мы ходзім за расійскім рублём і ў Расіі пачынаюцца зноў праблемы з абыходам санкцый, і там ужо прагназуюць, што рубль расійскі будзе падаць, то гэта стварае такі набор фактараў, якія будуць ціснуць на аслабленне беларускага рубля. То бок вы зноў пра дэвальвацыю? Ну, гэта не будзе дэвальвацыя ў разы, то бок гэта будуць працэнты. Гэта будуць працэнты, але колькі працэнтаў, так адназначна сказаць немагчыма. Нешта ж казалі там пра 17, здаецца, адсоткаў. І гэта ўжо як бы і паціху і здзяйсняецца. Так, ад 10 до 20% гэта тое, што рэальна павінна адбыцца. Дзесьці ў гэтых межах, у залежнасці там ад таго, як складуцца абставіны таксама ў Расіі. То бок, я проста падкрэсліваю, што тут не толькі эканамічныя фактары працуюць, а яшчэ і палітычныя і ваенныя. І іх прагназаваць, но немагчыма, бо гэта не фактары, якія працуюць там праз эканамічныя стымулы, а праз рашэнні людзей. Там кіраўніцтва Еўразвяза, кіраўніцтва ЗША, кіраўніцтва Расіі, як яны сябе паводзяць, што яны робяць, праз гэта ўсё складаецца вось наша рэгіянальная эканоміка, і звычайна гэта адбіваецца на курс беларускага рубля. Дарэчы, ці, на ваш погляд, вялікая гэта сума, якую ЗША пералічылі цяпер Украіне на дапамогу, гэтыя мільярды, і ці дапаможа гэта сапраўды Украіне перамагчы? Яны насамрэч нічога там амаль што не перавядуць. Там з тых 60 мільярдаў, наколькі памятаю, толькі 15 мільярдаў, 10-15 такія лічбы, яно дойдзе да Украіны. Ну, выдзелілі проста на падтрымку. Так, але калі казаць пра гэтую суму, гэта США дапамаглі самі сабе, то бок яны гэтыя грошы заставяць у сябе ў эканоміцы, яны там зробяць нейкія ўзбраенні, якія, можа быць, якія зробяць для сябе, а ў Украіне нешта старое перададуць. Вось, і ўсё на гэтым. Як там будзе вайна развівацца? Ну, побачым, я не ваенны стратэг. Тут патрэбны ваенныя аналітыкі, якія, на жаль, сядзяць у турме. Владимир, дзякую вам вялікі за тое, што да нас завіталі. Сябры, нагадаю, гэта быў Уладзімір Кавалкін, эканаміст, кіраўнік праекту «Кошту Рада», тэлеграм-канал праекта «Вашы грошы». Так.
можна чытаць і знаёміцца з усім цікавым, што адбываецца у нашай краіне у эканоміцы. Ну і заставайцеся з Еўрарадыё, літаральна праз 15 хвілін сюды ў студыю вернецца Зміцер Лукашук са сваім чарговым госцем, а я, Маша Калеснікава, для вас сёння працавала. Развітваюся з вами. Добрага дня. Да пабачэння.
Вітаю ў студыі Зміцер Лукашукі. Мы працягваем абмяркоўваць падзеі ў Беларусі і за яе межамі. Выбачаемся за невялічкую затрымку з нашым чарговым стрымам эфірам. Так здарылася, госць трошку заблукаў, таму што Варшава гэта ўсё ж таки не Мінеаполіс. Тут складана не заблукаць, таму тым не менш мы рады, што да нас нарэшце даехаў заснавальнік нон-профіт Беларусь American Org Павел Сакурэц. Прывітанне, спадар Павел. Добрый день. Спадар Павел, я вас попрошу трошку бліжэй падсесці да мікрафона і давайте познаёмимся. Расскажите про сябе трошку і про суполку беларускую у вашым Мінеаполісе. Павел Сакурэц, 44 гады. Ну, уже без таких падрабязнасцяў. Суполка в Мінеаполісе невялікая. Прыблізна людзі, якія сустракаюцца звычайна там святкаваць дзень волі ці нейкія другія святы, можа 40-50 чалавек, 60. А так беларусаў жыве ў Мінеаполісе прыблізна 1005. 5-6, ніхто не ведае дакладна, таму што такой інфармацыі няма і рэсёрч нейкі ніколі не праводзіўся. Гэта такая звычайная сітуацыя, таму што я шмат з кім размаўляў з розных суполак, з розных гарадоў, прычым не толькі у ЗША, хаця там вот шмат беларусаў менавіта. А чаму беларусы ніяк вот ўсё ж таки адзін аднаго, ну той перапіс беларусаў у ЗША не правесці такі усеагульны, каб ведаць, дзе, хто, што, як? Это зараз над тым, чым мы працуем. Я думаю, што прыблізна праз год у нас будзе такая пляцоўка, дзе мы хочам зрабіць спачатку перапіс беларусаў у Мінеаполісе, потым па ўсім злучаным штатам, потым па свеце, таму што я лічу, што нас вельмі шмат, але людзі хаваюцца, бо такі у нас нацыянальны дух хавацца і баяцца. Спадар Павел, давайте пакуль вот перайдзем да такой вельмі мне падаецца важнай тэмы, таму што мы шмат чулі пра тое, што беларусы, калі пераязджалі пасля другой сусветнай вайны, калі будаваліся гэтыя вялікія суполкі беларускія, шмат набывалі маёмасці у той час. Але з таго часу мінула шмат гадоў, я б нават сказаў шмат дзесяцігоддзяў, каб беларусы што-небудзь агульнага такую на суполку для сябе вот набывалі. І вось такое першы раз здарылася. Мінеаполіс. Раскажыце, як вы прыйшлі да гэтай ідэі, да гэтай думкі? У беларусаў ніколі нічога не было ў Мінеаполісе, наколькі я ведаю. І мне было крыўдна, што у украінцаў ёсць свой там культурніцкі цэнтр, нават у латышэй ёсць свой крэдітны саюз, у рускіх ёсць музей, у узбекаў ёсць рэстарацыя, у украінцаў ёсць украінскія крамы, а у беларусаў нічога няма. Таму вось на працягу апошніх 5 гадоў я шукаў будынак, які магчыма было адчыніць і зрабіць з яго такое месца, дзе маглі беларусы сустракацца. Але я выбачаюся, што буду перабіваць, але чаму менавіта вот месца, дзе маглі б беларусы сустракацца? Вот вы б зараз пералічвалі і казалі, там украінцы маюць свае крамы, там хтосьці мае рэстаран. Чаму вот не сказаць? А вот таксама я б хацеў, была беларуская крама ці беларускі рэстаран. Не, вы пайшлі іншым шляхам, каб было месца, дзе сустракацца. Чаму? Чаму? Я нават ввогуле не ведаю, як адказаць на это пытанне дакладна, просто магу памысліць, як на яго адказаць. Беларусы, мне здаецца, вельмі баяцца нешта рабіць больш з нас. Я бы сказаў, 90% гэта маса людзей, якія як амёбы. Як астатнія будуць рабіць, то можа мы пабачым, мы таксама далучымся. А людзей, якія нешта робяць, іх мала, і таму беларусы ўвогуле да гэтага нічога не рабілі. Это першае. Па-другое, беларусаў не так много, і каб, напрыклад, набыць нейкі будынак, яго ўтрымаць, таму што у адрозненні, напрыклад, ад Беларусі трэба плаціць у Злучаных Штатах высокія падаткі за будынак, высокую страхоўку, высокая камуналка. Это ўсё каштуе грошы. Грошы даваць ніхто не хоча, таму можа, это і галоўная прычына, чаму раней беларусы нічога не набылі. Але
ёсць беларускія церквы, альбо там касцёлы, альбо баптысцкія нейкія там прыходы. Такое ёсць у Мінеапалісе, наколькі я ведаю, 3 альбо 4 такіх ёсць прыхода, але там людзі плацяць дзесяціну, і за гэтыя грошы жыве гэты прыход. Вось гэта такое ёсць. Хаця ёсць людзі нерэлігійныя, напрыклад, рэлігіёзныя, як я, і мне, напрыклад, не падабаецца слухаць там гісторыі пра Ісуса і пра то, што ён рабіў. Ведаеце, напрыканцы 22-го года я разам з нашымі выдатнымі музыкамі з гурта Джей Морс і Вольскі быў такім туры па ЗША. І сапраўды мяне вот вельмі здзіўляла. Мы прыехалі ў Чикаго, дзе выступаць, і выступаем у літоўскім, не, ва ўкраінскім доме культуры, дзесьці ў іншым горадзе у літоўскім доме культуры. Недзе, і ты думаеш, а чаму у літоўцаў, у украінцаў дома культуры ёсць, а ў беларусаў няма? А можа ім это не трэба? А можа ім это насамрэч не трэба? І мы думаем, што ім трэба. Ну, я не ведаю, як правильно. Я просто мне стало крыўдна за беларусаў, таму я вырашыў набыць будынак, каб у беларусаў хоць нешта было таксама. Само вот гэта было такое асабіста ваше рашэнне. Ўсё ж таки вы заснавальнік нон-профіта у Мінеапалісе, і гэта вот вы вырашалі, ці вы ладзілі нейкі, можа быць, такі, ну я не ведаю, збор мясцовай суполкі і ставілі на галасаванне, умоўна кажучы. Размова пра будынак ішла ўжо на працягу шмат гадоў, але самае галоўнае пытанне, дзе ўзяць сродкі, каб яго набыць, і другое, дзе ўзяць сродкі, каб яго ўтрымаць, таму што трэба плаціць, я ўжо адмеціў, высокія падаткі, камуналка, нават за маленькі будынак 3-4 тысячи долараў у месяц трэба плаціць. Гэтыя грошы можна ўзяць ад спонсараў, але не кожны спонсор можа выкладаць такую суму, альбо маленькія ўнёскі людзей, там па 10, па 20 даляраў. Хаця, калі я знайшоў гэты будынак 25 сакавіка, не, 23 сакавіка, і мы прыехалі распавесці людзям пра гэты будынак, і там былі, да, мы гатовы там падтрымліваць, мы гатовы 20 даляраў у месяц, альбо 30, альбо 50, альбо 100 ахвяраваць на гэты будынак кожны месяц. Але такіх людзей, можа, менш чым 10-11 знайшлося, і таму прыйдзецца ўсё цягнуць на сябе. Добра, давайте вернемся до будынка. Вы сказали, что амаль 5 гадоў шукалі будынак, які падыходзіў да вашых мэтаў. І вы адразу вырашылі, што это мусіць быць нейкі такі хаб, такой культурніцкі цэнтр, ну, умоўна кажучы, дом культуры. Амаль як альбому НРМ у свой час выйшаў. Вот няўжо сапраўды такая праблема ў вялікім горадзе, здаравенным Мінеапаліс, здаравенны горад, знайсці годнае памяшканне? Я у мінулым быў real-estate-брокер, і я займаўся набыццём і продажам камерцыйных і residential real estate. Это то, што я рабіў. Насамрэч было вельмі складана такое месца знайсці. Месцаў шмат, але яны каштуюць вельмі многа. Таму будынак патрапіўся спачатку, ён выйшаў на рынок за 400 тысяч, потым за 300, і калі ён спусціўся за 300, мы адразу далі на яго офер і падпісалі кантракт. Ось наш глядач сталы пад нікам Вожык Патрыёт вяртае нас трошку да тэмы, якую мы закраналі на пачатку, і пытаецца, наколькі зараз захоўваецца, ну я так разумею, сярод беларусаў вашай суполкі ў Мінеапалісе імпульс 20-го года, і наколькі зараз вялікі попыт на такую пляцоўку? У нас у Мінеапаліс прыязджае кожны год, можа, 3 альбо 4 нейкіх беларускіх выканаўцаў. Таму я сам дакладна здымаў будынкі ў аренду украінцаў, каб зрабіць месца пад выступ такіх людзей. Я думаю, што калі у нас будзе будынак, да нас будзе больше прыязджаць людзей. Мы будзем збіраць больш, чым там па 100-200 чалавек. І людзі забачаць, што мы бачым, і можа это іх трохі будзе натхняць, і будзе больш вялікая аўдыторыя. Дарэчы, я ведаю, што бліжэйшым часам у тым ліку і да вас у ваш Мінеапаліс паедзе Сергей Доўгушаў.
Так. Ён казаў это, але вот не ведаю дакладна, не памятаю. Я бачыў учора і размаўляў з вот лідарам Джей Морс і Владимиром Пугачам. Там у яго вялізны спіс 14 гарадоў ён плануе у наступным месяцы ў ЗША наведаць. Не ведаю, з Мінеаполіс будзе ці не, але ў любым выпадку я ж так разумею, што до наступнага месяца за пару тыдняў гэты будынак, нягледзячы на тое, што ён набыты, гатовы прымаць канцэрты людзей, ён не будзе. Конечно, не, это займе прыблізна год, каб адрамантаваць будынак і зрабіць, каб ён быў у такім належным стане, бо будынку не рабіўся капітальны ремонт, не ведаю, можа гадоў 40. І каму цікава, можете паглядзець відэа будынка, і вы зразумееце, што там трэба шмат працаваць і укладаць туды грошы, каб зрабіць нешта такое класнае. Ну вось і тут мы вернемся да гэтай сітуацыі з грашыма на этот будынак. Вы сказалі, што будынак каштаваў зараз вот набыць у такім стане, які ён ёсць, $300,000. Дзе адкуль грошы? Я разумею, што можа быць там пытанне фінансавае не вельмі дарэчнае, але... Не, я магу на это пытанне шчыра адказаць. 100,000 кладу я асабіста, як down payment, я не ведаю, як будзе по-беларуску down payment. А 200,000 мы атрымліваем крэдытаванне, не мы, а я атрымліваю крэдытаванне ад непасрэдна чалавека, які гэты будынак хоча мне прадаць. То есть ён жа вас... І на працягу 5 гадоў я павінен выплаціць яму гэту суму. Такі звязаны крэдыт, як любіць даваць. Ну, можна, канешне, за ўсё заплаціць наяўнымі, но ёсць другія, так скажем, рэкі, куды хацелася бы ўліваць грошы. І адно частка ваша, і другая частка вешаецца на вас таксама. А суполка? Я же вам сказаў, што суполка назбірала агулам $600 альбо $700 за 3,5 тыдня, таму я так разумею, што больш, чым эту суму мы не назбіраем, таму што для людзей это неістотна, і я гэта разумею. Маі сябры, якія мяне ведаюць асабіста, яны дапамагаюць, а астатнія людзі, можа, не веряць у гэты праект, можа, ім гэта не патрэбна, можа, нешта яшчэ. Хаця там ахвяраваць кожны месяц па $20, это выпіць 2 кавы у Мінеаполісе, і калі мы назбіраем 100 чалавек, то это ўвогуле цалкам перакрое усе выдаткі на будынак кожны месяц. Але гэта 300,000, якія толькі вось зараз трэба выплаціць, ну, то есть каштуе вось гэта памяшканне у такім стане. Вы казалі, што трэба будзе абавязкова рабіць там ремонт. Падлічвалі ўжо, колькі гэта яшчэ пацягне? Так, у залежнасці, што рабіць, але я думаю, што калі вельмі, так скажем, не высоўвацца, то мы плануем улезці ў 400,000 у ремонт. То есть зверху яшчэ, ну, да, так. Гэтых 300? Так. А іх дзе будзеце браць? Ёсць такая добрая беларуская прымаўка: грошы не неба, дастанеш як трэба. Вот, каб яно сапраўды так заўсёды працавала. Тым не менш, можна больш падрабязна, якія у вас планы? Я бачыў гэтае відэо, якое вы выкладалі пра гэтае памяшканне, вы хадзілі ўнутры, яно, канешне, занядбанае, але яно вялікае, калі яго давесці да ладу, там вельмі шмат памяшканняў. Што плануеце зрабіць? На першым паверхе мы думаем, можа зрабіць кавярню, каб яно было звонку бачна, каб людзі спыняліся там, куплялі там нешта. На другім паверху мы хочам зрабіць офісы і канцэртную залю, і этой офісы здаваць у аренду, каб пакрываліся выдаткі на будынак. На першым паверху там яшчэ ёсць падмурак. Хлопец адзін прыехаў і кажа: я быў там банщикам у Беларусі, у меня на теплаходзе была свая лазня, давай зробім лазню. Я кажу: ну, калі ласка, можаш не плаціць аренду цэлы год, рабі, бо я разумею, што гэта вялікія выдаткі. Другі кажа: давай печку зраблю, будзем там пекці хлеб там, альбо нешта яшчэ будзем збіраць беларусаў. Кажу: хлопцы, рабіце, я заплачу за ўсе матэрыялы, просто рабіце. Давайте зробім нешта такое
добра, што будзе натхняць беларусаў не толькі ў Мінеапалісе, а ў астатніх штатах ЗША, можа па ўсяму свету. І можа наш будынак стане такім першым беларускім хабам, які пакажа астатнім беларусам, што беларусы могуць самі зрабіць нешта разам, калі яны будуць яднацца і калі будуць адзін аднаму дапамагаць. І это стане такім добрым прыкладам, каб беларусы па ўсяму свету рабілі такія рэчы і шанавалі сваю культуру і бацькаўшчыну. Дарэчы, а наколькі у вас ёсць сувязь з суполкамі, з беларусамі з іншых гарадоў? Ці ёсць вот гэта магчымасць вопытам дзяліцца, наведаваць адзін аднаго, падтрымліваць адзін аднаго? Так, я ведаю шмат людзей з розных суполак. Філадельфія, Нью-Джерсі, Каліфорнія, Флоріда. Я ведаю, хто лідар кожнай суполкі ў кожным штаце. Таму мы трымаем кантакт. І хлопцы, напрыклад, хлопец, скажам, адзін з Флоріды, даслаў нам маленькі данат і субскрыпцыю быць фундатарам нашай ідэі. Потым другі чалавек даслаў з Каліфорніі. Таму мы будзем спадзявацца на тое, што можа нешта яшчэ збярем, але калі не збярем, то самі зробім. Вы як чалавек у бізнесе не новы, разбіраецеся, я так думаю, можа быць, нейкі бізнес-план склалі на будучае, каб можна было, ну, і прыбытак гэтае памяшканне прыносіла, каб можна было адбіваць, прынамсі, з аднаго боку аренду, ну, аплаты, якія трэба рабіць, з другога боку, ну, трэба ж будуць вяртаць тыя грошы, якія у якасці крэдыта у вас. Так, канешне, я рабіў даволі такі шмат камерцыйных праектаў вялікіх, і гэты будынак, калі ён цалкам будзе сарендаваны, ён будзе прыносіць аренды прыблізна 20 000 у месяц. Пасля выдаткаў на камуналку, на страхоўку, на падаткі на нерухомасць будзе заставацца прыблізна 15. Это каб пакрыць плату па крэдыту. Калі ўзяць крэдыт, яшчэ плюс 5, мінус 10, карацей, застанецца там 7-6 тысяч кожны месяц free cash flow, якія можна будзе выкарыстоўваць, каб зрабіць там візы беларускім музыкам, каб яны прыехалі. І будынак можна будзе тады ў тым выпадку, калі ён прапрацуе і пакажа, што ён зарабляе грошы, праз 2 гады ці 3 зрабіць рэфінансаванне, выцягнуць цалкам усе грошы і зрабіць яшчэ адзін такі праект. Ого, у вас ужо такія планы. Ну, я думаю, што музыкі з задавальненнем. Былі у вас такія словы пра тое, што, можа быць, там можна будзе зрабіць такое месца, дзе людзі, эмігранты з Беларусі маглі па першым часе, калі прыязджаеш у невядомае месца, не маеш там, можна было жыць, як кажуць, перакантавацца. Сапраўды такое ёсць у планах? Так, мы плануем зрабіць некалькі пакояў, бо зараз у будынку ёсць кухня, яна, канешне, старая, але там ёсць і душавыя, дзе людзі маглі бы спыніцца на першы час, пакуль яны не знойдуць працу, не знойдуць сабе сапраўднае жытло. Так, мы это будзем рабіць, і я гатовы дапамагаць, таму што пасля 2020 года, напрыклад, у маей хаце асабіста пражыла, не ведаю, 5 сямей, плюс-мінус, туды-сюды. Таму так, людзям патрэбна месца, каб ім паказалі, што беларусаў любяць, і мы гатовы дапамагаць адзін аднаму. А наколькі ўсё ж такі людзі едуць менавіта вот у вашай краі, таму што звычайна ж ёсць такія, як кажуць, пратораныя маршруты. Ну, усе спачатку, я так разумею, Нью-Йорк, потым троху там разбрыдаюцца Каліфорнія, там можа быць хтосьці Тэхас, а вашай краі, наколькі яны вот папулярныя? Я магу сказаць, што пасля 2020 года я дакладна ведаю больш, чым 50 сямей, якія переехалі ў Мінеапаліс. Чым цікавыя гэтыя мясціны? Мінеапаліс і Міннесота увогуле вельмі падобны на Беларусь. Напрыклад, у нас, як лічыцца Беларусь, краіна, дзе ёсць 10 000 азёр, у нас у Міннесоце таксама 10 000 азёр. Па плошчы Міннесота трошкі большая, чым Беларусь, у нас шмат рэк. Клімат вельмі падобны, у нас сапраўдная зіма, сапраўднае лета, летам спекотна, зімой холодна.
грыбы растуць. Ось, таму, можа, людзі едуць у Міннесоту, таму што ім нагадвае радзіму трохі. Асабліва мне спадабалася пра грыбы. Ведаеце, я летась быў восенню у Сіэтле, і мне там рассказывалі, што а там ж лясы такія вот вельмі там дзесьці падобныя на беларускія. Кажуць, беларусы як прыязджаюць, то першае, што пытаюцца, а дзе тут у вас у грыбы пайсці можна? Так. У вас таксама так? У нас літаральна 30 хвілін ад'язджаеш ад Мінеаполіса, можаш збіраць. Калі вот, дарэчы, мне вот гэтае відэо про тое, як вы сабе знайшлі гэты будынак і хадзілі па ім, там паказвалі, дзе што можна зрабіць, даслалі Сан-Франциско беларусы і сказалі, вон, паглядзі, як там у нас. Я так разумею, што гэтая навіна, яна разышлася па беларускай дыаспары у ЗША як мінімум. Былі якія-нибудь водгукі такія: о, там малайцы, і нам трэба тут дзе-нибудь умоўна там у Бостоне якім-нибудь што-нибудь знайсці сабе? Не, ну, канешне, усе, можа, думаюць пра гэта, але забачым, ці хто-нибудь гэта зробіць. А вам конкретно там не было, там мы паглядзелі, падкажы, як там вот это лепей дзейнічаць? Запытаў толькі ў мяне адзін чалавек з Флорыды, як набыць фінансаванне, як набыць гэты будынак. Як думаеце, пашырыцца гэта ўсё ж такі? Вот я прыгадываў часы пасля другой сусветнай вайны, і в асноўным Брытаніі гэта тычылася і Канады. Там вот у Брытаніі найперш шмат набывалі маёмасці беларусы, былі нават цэлыя там такія кварталы у Лондоне тым же самым. Паўторым? Будзем спадзявацца. Як кажуць, мы распалагаем, а Бог сам усё робіць, так што будзем спадзявацца на найлепш. Павел, але вот па шчырасці не страшна? Вот я разумею, вы там бізнес-план склалі, у вас ужо вопыт, бізнес за плячыма, але ўсё ж такі. Ну, мне падабаецца такая фраза, что такое мужнасць? Мужнасць — это калі ты рухаешься наперад, не гледзячы на страх. Ну і все, робім далей, ідзем наперад. Якім чынам, дакладней, якія справы прывялі вас зараз у Варшаву? Я хочу сустрэцца тут з некалькімі людзьмі, паразмаўляць і просто так трошки адпачыць і, можа, распавесці астатнім беларусам, якія ёсць у Варшаве, што паглядзіце, вы таксама можаце зрабіць то, што зрабілі. Яно-то сапраўды важна, таму што я пастаянна чую вельмі шмат беларусаў і вельмі шмат патрэбаў. Не ўсе патрэбы можа Варшава задаволіць у тым сэнсе, што там варшаўская мэрыя, прэзас Варшавы даць нейкае памяшканне пад нейкія праекты. Купалаўцы не маюць свайго будынка. Там свабодны тэатр не мае свайго тэатра. Мастакі маюць патрэбу. Безумоўна, ёсць патрэба. А у вас ёсць вопыт. Можаце навучыць? І как бы рэаліі варшаўскія, польскія, яны ж, я думаю, адрозніваюцца троху ад, ну, у гэтым сэнсе рэаліяў ЗША. Мне складана будзе кагосьці вучыць, таму што у мяне досведа, як працуе фінансаванне у Польшчы, напрыклад, няма. Я ведаю, як это працуе ў ЗША, але калі паглядзець увогуле, як яно павінна працаваць, то можна 10 розных спосабаў набыцця нерухомасці. Напрыклад, у Злучаных Штатах это assumption of the loan, это buying. Мне цяжка перакладаць это на беларускую мову, таму што я не ведаю такую тэрміналогію, яна ввогуле існуе ці не. А я думаю, самае простае это будзе ўсім скінуцца і набыць. Всё. Ну, это, конечно, да, самое простое, апроч самага складанага пераканаць людзей, што ім трэба скідавацца. Я не думаю, што кагосьці трэба пераконваць нешта рабіць. Калі чалавек сам не мае галавы і не разумее, што гэта важная праца, я бы нікога не пераконваў. Ну, глядзіце, вы ж-то сваіх не пераканалі там у суполцы, асабліва, каб яны ўзялі і, ну, умоўна кажучы, па 5000 скінуліся. Не трэба было пазычаць. А я нікога не хачу ні ў чым пераканоўваць. Мы зробім наступнае. Мы зробім такую шыльду, і на шыльдзе гэтай мы напішам: гэты будынак быў заснаваны беларусамі Міннесоты альбо беларусамі ЗША. І калі чалавек хоча, каб ён увайшоў, так скажам, у
амерыкана-беларускую гісторыю, ён можа ахіраваць грошы на гэты будынак, напрыклад, на ремонт. Сума такая-то залатымі літарамі, такая-то срэбранымі, такая-то бронзамі. Яна, эта шыльда застанецца на ўвесь час, пакуль будзе існаваць будынак. І забачым, ці ёсць такія людзі, ці не, беларусаў, якія жывуць у Злучаных Штатах, багатых шмат. Пабачым, будуць яны дапамагаць, ці будзе ў іх такое жаданне, ці не. Час пакажа. Дарэчы, это такі добры хітры падыход. Хочаш, каб твоё імя залатымі літарамі у гісторыю дыаспары было ўпісанае? Плачі. Так. Такі амерыканскі падыход. Ну, так. А чаму не? Ну, добра. Дарэчы, акурат вот неяк ваш, ведаеце, троху канспіралогія такая, ваш візіт у Варшаву супаў з выбарамі ў каардынацыйную раду. Ніякім чынам там не задзейнічаны ў гэтым працэсе? Не, ніяк. А што так? Меня ўвогуле это асабіста не цікавіць. Я гляджу на справы, якія робяць людзі, а не на тое, што яны кажуць. А пакуль што справу не бачыце? Так, справу не бачу. Говорит, суровы, но справедлівы. Ну так яно і ёсць. Дзякуй вялікі. Ну што ж, я спадзяюся, што праз год, ну, максимум 2 у Мінеаполісе адкрыецца і будзе працаваць выдатны дом культуры беларусаў Мінеаполіса, куды будуць прыязджаць беларускія музыкі, даваць канцэрты, мастакі ладзіць выставы, тэатралы, можа быць, трупы тэатральныя, рабіць таксама нейкія прэм'еры. Увогуле, так вот жыццё і ствараецца такім чынам. А так, паселіўся па сваіх норах, а так будзе месца, дзе можна сабрацца. Час пакажа. Час пакажа. Так яно і будзе. Дзякуй вялікі. Павел Сакурэц быў у нас у эфіры. Слухайце, глядзіце і падтрымлівайце такія вось пачынанні. Да сустрэчы і жыве Беларусь. Жыве вечна.